Вітаем, дорогие сябры! Вы глядите «Раніцу з Белсатам» у студыі Аліна Коўшык і Анатоль Шырвель. Сёння 11 кастрычніка, субота. Атрымліваецца, яшчэ адзін тыдзень працоўны мінуў, і было шмат падзей досыць навінаў. Гэта значыць, што гэтая раніца нам будзе што абмеркаваць. Ой, сапраўды так, а першую гадзіну нашай праграмы мы прысвяцім таму, што асабліва цікавіла беларусаў нас і вас на гэтым тыдні. За што ўручаюць Нобелеўскую прэмію міра і чаму Трамп так хоча яе атрымаць, але нешта ў іх там не зраслося. Празважаем з экспертам. Што палякі ведаюць пра Беларусі, ці патрэбная ім беларуская грэчка? Мікіта Мелказёраў спытае польскага журналіста. Дзеці крушаць школы. Што гэта? Дрэннае выхаванне ці рэакцыя на забарону смартфонаў? Абмяркуем з псіхолагам. Карысны сняданак, з чаго пачынаць дзень, якія прадукты выбраць, раскажа доктар Андрусь Белавешкін. Ну і што? І пра пытанне, якое мы хочам задаць вам, каб вы адказалі ў нашых каментарах. Гэта пытанне пра школу. Чым вы займаліся ў школе ў вольны ад заняткаў час? Пэўна, вы былі лічбавымі дзецьмі, ці ўжо мелі свае мабільнікі, ну, ці было вам нешта такое, ці былі вы шкоднікамі, ці выказвалі вы там, не знаю, ці вызывалі вашых бацькоў да дырэктара на кавёр ў школу, каб распавесці пра вашыя подзвігі. Мы таксама распавядзем, але бліжэй к канцу праграмы і па вашых адказах мы будзем рабіць высновы, ці маюць рацыю тых, хто кажа, што раней такога не было. Бо мне здаецца, што школьныя хуліганы былі заўсёды. Я такіх памятаю, але вельмі часта вырастаюць у прыстойных цалкам людзей. Магу прывесці свой прыклад. Я быў і выдатнікам, і хуліганам адначасова, і, кароче, ну, вот, але дырэктар школы мяне вельмі любіла, і мяне, говорится, заўсёды, як згуща вада было. Ну, а пачнём мы з Нобелеўскай прэміі міра. Літаральна учора Нобелеўскі камітэт аб'явіў лаўрэатку 2025 года. Гэта Марыя Корына Мачадо, апазіцыянерка і актывістка дэмакратычнага руху з Венесуэлы, суперніца ўрада Нікаласа Мадуры. Ну, часта кажуць, што яны маюць нешта супольнае са Светланай Ціхановскай. Вот, якраз мне гэта вельмі спадабалася гэты выбор, таму што я адразу правёў гэту паралель, што ага, выбралі венесуэльскую Ціхановскую. Ну, разам давайте разбярэмся, за якія заслугі гэтую прэмію уручаюць і якія лаўрэаты Нобелеўкі, скажем, Нобелеўскай прэміі вызывалі спрэчкі. Было і такое. У 1901 Нобелеўскую прэмію міру прысудзілі ўпершыню, і за 124 гады ўзнагароду атрымалі шматлікія годныя асобы. Аднак разам з актывістамі руху за мір, таленавітымі пісьменнікамі, дзеячамі навук, годнымі прэміі былі і лаўрэаты, якія гэтыя ўзнагароды не заслужылі, а некаторыя праводзілі такую палітыку, што за больш-менш кароткі перыяд прэмія міру здавалася абсурдам. Адным з самых супярэчлівых лаўрэатаў Нобелеўскай прэміі міру стаўся Генры Кісінджэр, дзяржаўны сакратар ЗША. Ён атрымаў узнагароду разам з в'етнамцам Ле Дык Тхо за парыжскія перамовы, якія мусілі спыніць вайну ў В'етнаме. Аднак пагадненне не спыніла вайны. Баявыя дзеянні трывалі яшчэ 2 гады. Калі Боб Дылан атрымаў Нобелеўскую прэмію ў галіне літаратуры, шмат хто не разумеў, як выканаўца песень мог стацца лаўрэатам. Аднак сапраўдны скандал выбухнуў пазней, калі ў лекцыі творцы заўважылі выразы, падобныя да тэкстаў з адукацыйнага сайту для школьнікаў. Медыі высветлілі, што пазычанні былі фрагментарныя, а Дылан ніколі не хаваў, што любіць цытаваць іншых аўтараў. У 2009 годзе Нобелеўскую прэмію міру атрымаў прэзідэнт ЗША Барак Абама, усяго праз 9 месяцаў пасля прыходу да ўлады. Камітэт адзначыў ягоныя высокія імкненні да ўмацавання міжнароднай дыпламатыі і супрацы паміж народамі, аднак палітык не апраўдаў чаканняў. Вялікія канфлікты засталіся, узніклі новыя, а ўзровень напружання ў свеце нават павялічыўся. У 2018 годзе прэмію па літаратуры адклалі праз скандалы ў шведскай акадэміі. Мужа адной з чаленяў камітэту, фотографа і рэжысёра Жана Клода Арно абвінавацілі ў сэксуальных дамаганнях 18 жанчын, у тым ліку на тэрыторыі акадэміі. Таксама вядома, што Арно нібыта перадаваў дадзеныя пра будучых лаўрэатаў. У выніку яго жонку выключылі з акадэміі.
конечно ж, варта як мага часцей нагадваць пра Алеся Бяляцкага, беларускага лаўрэата прэміі міра, які атрымаў яе ў 2022 годзе, калі ўжо быў за кратамі. І прысуд ён, дарэчы, атрымаў у 23-м годзе, 10 гадоў турмы, ужо ў статусе нобелеўскага лаўрэата міра. Ну, як і тысячы годных беларусаў, ён дагэтуль знаходзіцца ў турме, і мы, канешне, ўсіх чакаем на волі. І калі, канешне, для адных гэта прэмія, гэта адзнака шматгадовай працы, тытанічнай працы, як для Алеся Бяляцкага, для іншых гэта мара, ці проста палітычная амбіцыя, ці, можа, штосьці яшчэ іншае. Прыклад, было шмат размоваў пра тое, што Дональд Трамп марыць пра нобелеўскую прэмію міру. В прынцыпе, ён гэта абсалютна не хавае. Але навошта яна яму? Пра гэта мы паразмаўляем з нашым першым госцем. Гэта палітолог, доктар палітычных навук, дырэктар інстытута палітычнай сферы Андрэй Казакевіч, які ўжо зараз падлучыўся до нас. Прывітанне, Андрэй. Добрая раніца. Прывітанне, спадар Андрэй. Добрая раніца, вітаю. Дык што гэта за прэмія такая? Ну, што это за прэмія міра, которую так вельмі хоча атрымаць Трамп? Прэмія міра, дарэчы, стваральніка дынаміта. Вот гэта таксама вельмі цікавы факт. Ну так. Ну, Нобелевская прэмія — это просто вельмі моцны бренд, які гарантавана прыцягне ўвагу ўсіх сусветных медыа, а таксама шырокай грамадскасці. І ў гэтым, напэўна, асноўная моц гэтага бренду. Яна адкрывае магчымасць проста для піару, для прасоўвання сваіх ідэй, для папулярызацыі асобных праектаў. І, натуральна, нельзя сказаць, што это прымаецца па-за палітычным кантэкстам, да, рашэнне пра такую прэмію, пра прэмію міра. Гэта рашэнне заўсёды палітызаванае, але ў сувязі з тым, што сама традыцыя вельмі доўгая, журы лічыцца дастаткова прадстаўнічым, так ці інакш нейкія тренды ў сусветнай палітыкі гэтая прэмія натуральна адлюстроўвае. То бок, мы бачым, што сёлета, калі звярнулі ўвагу на Венесуэлу, на венесуэльскую апазіцыю, на спадарню Мачада, гэта азначае, што Нобелеўскі камітэт хацеў звярнуць увагу менавіта на гэты рэгіён, які зараз трохі знаходзіцца ў цені вось такім геапалітычным. Мы бачым, што ёсць іншыя канфлікты, які больш такія істотныя, яскравыя зараз, так? А вось падаецца, што Венесуэла зайшла трошкі на другі план. Ну, мне падаецца, што Нобелевскі камітэт хутчэй звярнуў увагу да праблемы дэмакратыі ў сучасным свеце. Гэта тэма вельмі актыўна зараз абмяркоўваецца і ў ліберальных медыа, і ў кансерватыўных. Крызіс дэмакратыі, крызіс заходняй дэмакратыі, крызіс праекта дэмакратычнага для ўсяго свету. І я думаю, што гэту прэмію хутчэй можна звязаць з гэтымі дэбатамі, якія асабліва сталі актыўнымі пасля, ці, скажем так, атрымалі новы імпульс пасля абрання Трампа, які для шмат каго з'яўляецца вельмі супярэчлівым, тым ліку і ў плане дэмакратычных стандартаў і каштоўнасцяў. Спадар Андрэй, а навошта все-таки гэтаму Трампу гэта прэмія, і як яна ўпісваецца ў яго палітычныя мэты? Лічыцца, што Трамп, в прынцыпе, любіць розныя ўзнагароды, прэміі, плюс ён любіць піар, ён любіць, калі пра яго пішуць сусветныя медыа. Зноў жа, гэта важна і для камунікацыі са сваёй уласнай аўдыторыяй. Падаецца, што ў асноўным гэта і для яго і важнае. То есть гэта проста дазволіць неяк яшчэ раз у пазітыўным плане прайсціся па ўсім сусветным медыа. А, канешне, яшчэ і персанальныя амбіцыі, персанальныя жаданні, яны відавочна так стымулююць Трампа казаць пра гэту прэмію. Хаця, канешне, каб ён хацеў яе атрымаць, то трэба было зусім па-іншаму дзейнічаць. Канешне, тыя захады, якія былі зроблены апошні месяц. Трэба было вызваліць перш Бяляцкага, мне здаецца. А я думаю, а можа быць, гэта такое жаданне рэспубліканца неяк дамінаваць над дэмакратамі, таму што хто там з прэзідэнтаў Амерыкі апошні атрымаў Нобелеўку? Абама? Абама? А можа, дэмакрат? Так. Можа, па гэтаму ён і хоча сказаць, у іх лагеры ёсць міратворцы.
Ну так, і в прынцыпе для яго увогуле важна было падтрымаць такую прэмію, таму што гэта было прызнанне з боку, ну так вельмі умоўна, але ліберальнай, да, грамадскасці ягоных заслугаў. Ён ведае, што ліберальныя медыа яго недалюбліваюць і што ён адразу вот в гэтым спісе патэнцыйных кандыдатаў мае значныя ускладненні. І, конечно, такая перамога гэта дазволіла б дэклараваць чарговы трыумф палітыкі Трампа і яго як асобы. Было вельмі смешна убачыць яго каментарый, ну, смешна, калі ён сказаў, што вось, што ж такое, каму прысудзілі гэтай прэміі руліць палітыка. Ну, я так трошки для сябе пасмяяўся. Ну, конечно, гэтай прэміі дакладна руліць палітыка, і па-іншаму быць не можа. Але, в прынцыпе, конечно, для таго, каб атрымаць прэмію, трэба Трампу думаць пра наступны год. Урэшце рэшт, асноўныя намінанты яны вызначаліся на пачатку гэтага года, і там склінецца просто так, ну, напэўна, тэарэтычна было магчыма, але гэта было б значыла б сур'ёзныя рэпутацыйныя страты для камітэта. І зноў жа гэты ціск на камітэт, які аказваўся і Белым домам, і рознымі саюзнікамі Трампа па ўсім свеце, гэта зноў жа не самая лепшая стратэгія, каб такого кшталту прэмію атрымаць. Мне здаецца, што сапраўды Нобелеўскі камітэт не любіць, калі на яго ціснуць, і не любяць, калі вымушаюць на ім, што камусьці гэтая прэмія мусіць належаць. Так было не раз у літаратуры, і асабліва вось самая прэстыжная гэта прэмія міру. Андрэй, але я хочу абмеркаваць яшчэ адзін цікавы момант. Паколькі накручвалася вся вось гэтая спіраль, што Трамп міратворыць, ён там скончыў, уже спыніў столькі войнаў, але заслужвае, маўляў, гэтую прэмію міра, што нават і сам наш Лукашенко сказаў: ай-яй-яй, што это такое, не таму далі прэмію міра. І нават самая лаўрэатка, як бы выбачаючыся, прысвяціла сваю перамогу прэзідэнту Трампу. Як ты гэта расцэньваеш вось у такіх паліталагічных катэгорыях? Што гэта за рэверансы, і ці сапраўды зараз у сусветнай палітыцы нікуды без кампліментаў і падхалімства ў бок Трампа? Ну так, напэўна, все-таки адбылося тое, што лічылася немагчымым апошнім дзесяцігоддзі. Трамп смог навязаць сваю асобу в якасці важнага фактара міжнароднай палітыкі. І зараз ніхто ў свеце, як мы бачым, не толькі палітыкі, але і грамадскія дзеячы не могуць, ну, конечно, могуць, да, але мусяць улічваць меркаванне Трампа па ўсіх пытаннях, да, у тым ліку і па наданню Нобелевскай прэміі. Мы бачым, што сапраўды апеляцыя да Трампа для чалавека, які можа просто вот сваім подпісам, сваім нейкім імпульсіўным рашэннем істотна паўплываць, да, на лёсы цэлых краін і рэгіёнаў, апеляцыя да яго зараз стала просто неабходная для того, каб, ну, прынамсі, не пагоршыць свае становішча. І гэта тычыцца і Александра Лукашенка, тому што, ну, відавочна, што гэта ягоная заява, гэта гульня на публіку, каб яшчэ раз просто прадэманстраваць сваю цікавасць там да Трампа. Гэта тычыцца і Мачада, тому што для яе таксама важна захаванне увагі Злучаных Штатаў і падтрымка венесуэльскай апазіцыі з боку Злучаных Штатаў. Ну, таму без такіх рэверансаў атрымліваецца, ну, магчыма, напэўна, але значна будзе складаней. І трэба заўсёды улічваць меркаванні і нават эмоцыі амерыканскага прэзідэнта. Я вось хочу звярнуцца да нашых чатланаў, шаноўнае гаспадарства, якое вельмі актыўна працуе ў нашым чаце, праводзіць гэту раніцу разам з намі. Дарагія сябры, калі бы вы былі сябрамі Нобелеўскага камітэта, каму бы вы прысвяцілі Нобелеўскую прэмію міру, каго вы лічыце годным гэтай прэміі сёлета, напішыце ў каментарах, мы гэта спраўдзім, абавязкова да гэтага вернемся. А я хацела яшчэ вярнуцца трошачкі да Алеся Беляцкага, бо сапраўды тады ў 22-м годзе
годзе гэтая прэмія для нас была вельмі істотная. Яна сапраўды прыцягнула шмат увагі да Беларусі. І дагэтуль Алесь Беляцкі, на жаль, знаходзіцца за кратамі, як вельмі ценны закладнік рэжыма Александра Лукашэнкі. Разумеем, што не выпускае яго Лукашенко пакуль са сваіх кіпцюроў. Ці на дадзены момант вось гэтая ўзнагарода, у тым ліку для Мачада, можа мець нейкае значэнне, у тым ліку да лёсу беларускіх палітвязняў у кантэксце тых перамоваў, якія вядуцца аб вызваленні? Ну, хутчэй, цікавасць Трампа да гэтай прэміі можна выкарыстоўваць для того, каб вызваліць, ну, як мінімум, Алеся Беляцкага. Мне падаецца, што вось гэтая ідэя, яна не была дастатковым належным чынам камунікаваная, да, беларускімі дэмакратычнымі сіламі, што ў Беларусі ў зняволенні знаходзіцца лаўрэат Нобелевскай прэміі, і што для іміджа Трампа гэта было вельмі добра, каб ён вызваліў Нобелевскага лаўрэата, мог бы напісаць пра гэта там твіт, там, ці я вже там у адной ці іншай сацыяльнай сеціве што-небудзь, і гэта сапраўды было б для яго прыгожа. Да? Мне падаецца, што вот не да канца патэнцыял гэтай ідэі быў скарыстаны, а так натуральна. І цікавасць канкрэтна Трампа да гэтай прэміі гэта тое, што можна скарыстоўваць для вызвалення беларускіх палітвязняў. Патэнцыял у гэтым сапраўды ёсць. Я вот думаю, что калі уже так важно для Трампа гэта прэмія і ўвогуле, ну ён як бы, можа быць, і займаўся гэтай місіяй па вызваленні вязняў. Вот хочу звярнуцца да абодвух кіраўнікоў гэтых дзвюх краінаў, ЗША і Беларусі сёння. Слухайце, хлопцы, ну дамоўцеся між сабой, выпусціце Алеся Беляцкага і ўсіх астатніх. Сапраўды, не прэмія будзе вам падзякай, а падзяка людзей. Ну, як бы я не жартую, на самай справе. І я думаю, што ўвага свету будзе зусім не меншая. Увага свету будзе іншая, калі выйдзе наш нобелянт прэміі міра на волю. Пачуйце мяне, калі ласка. Ці здольна наша міжнародная узнагарода, да, гэта ўся сітуацыя з міжнароднай узнагародай, увогуле, ці здольная яна, Андрэй, уплываць на нейкія змены у аўтарытарных краінах і, не ведаю, там, на нейкія палітычныя працэсы? Які ваш прагноз, што будзе там у Венесуэле, напрыклад, дзе таксама вельмі аўтарытарны рэжым, вось, што гэта дасць, якія прэферэнцыі, бонусы, уплыў самой Мачада? Ну, калі казаць пра змены палітычныя, я не думаю, што прэмія можа істотна на іх паплываць, прынамсі ў тым стане, як яна зараз ёсць, да, у тым свеце, якім мы зараз жывем. Але, конечно, для асобаў, якія атрымліваюць прэмію, гэта дадатковыя магчымасці данесці свае ідэі да значна больш шырокай публікі. Гэта робіць рэпрэсіі ў дачыненні да гэтых людзей значна больш дарагімі, так бы мовіць, да? То есть это больш, значит, страты іміджавыя для тых уладаў, якія гэта робяць. І ў гэтым можна бачыць асноўнае палітычнае значэнне прэміі. То есть даносіць свае ідэі і гарантаваць, ну, прынамсі, пэўнай ступені бяспеку тым людзям, якія атрымліваюць прэмію, тым рухам, якіх рэпрэзентуе асобы, якія атрымліваюць прэмію. Таму што мы ведаем розныя прыклады, да, таго, як і каму прэмія міра атрымлівалася. Часам людзі смаглі скарыстоўвацца гэтым патэнцыялам, часам не. Часам яны маглі, прынамсі, узмацніць сваю дзейнасць, працягнуць не толькі інфармацыйную ўвагу, але і шмат фінансавых сродкаў для рэалізацыі тых праблем, якія стаялі перад тымі людзьмі ці палітычнымі групамі. Што тычыцца канкрэтна Мачада, я думаю, што асноўнае, што для яе гэта прэмія можа даць, гэта зноў паставіць Венесуэлу на парадак дня, і зноў паказаць, наколькі складаная сітуацыя палітычная ў Венесуэле, звязаная з тым, што, ну, дэмакратычныя выбары і дэмакратыя ўвогуле адменена ўжо дастаткова доўга.
Андрей, дзякуй за твае меркаванні. Не магу не запытаць, калі бы тебя была такая суперпауэр, каму бы ты прысвяціў Нобелевскую прэмію міра вось у 2025 годзе, каму бы ты аддаў вось гэты такі суперкубак, суперчэмпіёнскі кубак дэмакратыі? Хто прыходзіць першы ў галаву? Ну, я б, конечно, дал беларусу, але ну, не готовы зараз называть, напевно, прозвище. Не готовы был до гэтага пытання, тому... Шкада. А я думаю, он скажет, я бы все-таки дал бы Трампу там. Але вось я хочу сказаць, што ў нас у чаце людзі пішуць пра Машу Калеснікаву. Я асабіста лічу, што Мікола Статкевіч вельмі годны кандыдат, таму што сапраўды сярод у нас беларусаў ёсць людзі, якія паказалі сваю маральную стойкасць і прыхільнасць да прынцыпаў дэмакратыі. Так, я думаю, что есть практика наданні калектыўных прэмій. Я думаю, что якраз таки в беларускім выпадку гэта было б лепшы варыянт. То есть у іх асноўных лідараў дэмакратычнага руху беларускага, асабліва тыя, якія пацярпелі, знаходзіліся у турме шмат год і знаходзяцца, усе яны, я думаю, вартыя гэтай прэміі. Дзякуй велізарны. Андрей Казакевіч далучыўся да гэтай раніцы, прачнуўся разам з намі. Дзякуй за гэта. Абмеркавалі гарачую тэму. Трамп не атрымаў Нобелеўкі, але атрымала жанчына. Гэта таксама добра. Я б нават сказаў, венесуэльская Ціхановская атрымала, што ўвогуле вельмі добра, таму што сапраўды паралель вельмі моцная. Падобны лёс, падобны ўплыў. І, ну, дай Боже нам прачакаць яшчэ не адну Нобелевскую прэмію і міра, і іншых для беларусаў. А мы ад міжнароднай палітыкі перайдзем да адносінаў і стасункаў добрасуседскіх і паразважаем пра тое, што ведаюць пра беларусаў палякі. Адказ на гэтае пытанне ведае Мікіта Мелказёраў, які запытаў нашага добрага сябра, што ён думае пра беларусаў. Я нагадываю зноў-такі, што гэта праграма «Мова на нова», і сёння у нас чарговы госцік. Гэта Міхал Патоцкі. Ты палітычны аглядальнік выдання «Дзеннік газета «Праўда». Прывітанне, так, все правильно. Я хацеў цябе запытацца наконт твоей беларускай мовы, якая насамрэч вельмі здзіўляе. Адкуль яна? На практыцы. Я ніколі не вывучаў беларускую мову неяк там на універсітэце ці на падручніках. Калі я прыйшоў да працы, а я пачаў працаваць у журналістыцы ў 2008 годзе, і з самога пачатку я займаўся у тым ліку Беларусю. Мяне мовы ўвогуле заўсёды цікавілі. Я да гэтага, я яшчэ з таго пакалення, якое мела рускую мову ў школе ў Польшчы. Потым я вывучыў крыху украінскую мову, з якой я таксама цяпер працую. Таксама самастойна, так? Рускую у мяне яна была ў школе і потым ва універсітэце. Я разумею, што сацыялогія гэта не твой профіль, але ўсё ж такі вельмі агульна. Як чалавек, які жыве тут, ці ўяўляеш ты уяўленне сярэднестатыстычнага паляка пра Беларусь? Да 20-го года гэта быў Лукашенко. І все. І все. Пасля 20-го года гэта быў Лукашенко, пратэст Святлана Ціхановская. Я думаю, што не шмат... Ну і цяпер яшчэ потым дайшла да гэтага міграцыйная крыза, канешне, на мяжы, якая так ці інакш таксама звязана з Лукашенком, але неяк так. Палякі вельмі мала ведаюць пра Беларусь. Я, напрыклад, часта сустракаўся калі людзі ведалі ўжо, што я езджу ў Беларусь пастаянна. Мяне пыталі, ці там ёсць у Беларусі інтэрнэт, напрыклад. Ты любіш паўтараць гэты мем наконт таго, што палякі ездзяць у Беларусь за грэчкай. За грэчкай, чаму ты яго так любіш? Таму што ён вельмі кантрастны. З рэальнасцю, з рэчаіснасцю. Гэта бздура такая. Ну, гэта такая бздура, да, якой, калі ты так. Мяне яшчэ вельмі падабаецца тое, што Лукашенко заўсёды казаў, што ў Польшчы пануе рэжым Дуды. Калі б ён знаў увогуле, як выглядае палітычная сістэма ў Польшчы з прэзідэнтам, які не вельмі шмат можа зрабіць, гэта таксама мяне, але гэта такі, ведаеш, ужо юмар для тых, хто больш разбіраюцца ў палітыцы, напэўна, ў Польшчы, але таксама гэта мяне вельмі падабалася. Рэжым Дуды і палякі за грэчкай у Брэсце. З грэчкай у вас все нармалёва? З грэчкай ўсё нармалёва. Па-першае, ўсё нармалёва, а па-другое, у Польшчы не употребляецца шмат грэчкі, сапраўды. Гэта не артыкул першай патрэбы, як бывае ў Беларусі. Акрамя таго, я быў у Брэсце, я там шмат палякаў у магазинах за грэчкай не бачыў, калі чэсна.
бачыце, палякі недооцениваюць нашу беларускую грэчку, але і добра, бо так бы выкупілі, з'елі ўсё. Слухайте, ну але направду я скажу, что в магазинах Варшавы, не ведаю, як там в іншых городах, есть и черная гречка, и белая, и зеленая. Якой толькі хочаш. Да. Але беларуская самая смачная. Ну, очевидно. Дарагія сябры, да нас далучаецца Андрэй. Будзем размаўляць не пра суседзяў, а пра што? Пра беларусаў, пра іхныя сацыяльныя сеткі, якія акурат перад нашым эфірам все паглядзеў, і цяпер буду распавядаць. І пачну свой расповед самага галоўнага відэа, якое сабрала, ведаеце, колькі? 1,5 мільёны праглядаў цягам аднаго тыдня. Яно просто падарвала сацыяльныя сеткі. Завуць аўтара відэа Мікалай, і ягонае відэа гэта доказ таго, што каб стаць папулярным, не трэба крынжу, істэрыі, штосьці там такога пафаснага і гэтак далей. Ён проста на 1,5 мільёны лайкаў паказаў, як працуе морква уборачны камбайн. А я бачыла гэта відэа. І гэта відэа стала на тыдні зоркай інтэрнэта. Камбайн што робіць? Проста капае зямлю, падымае моркву за бацвінне, стрэхвае зямлю і выкідае назад на поле. І на гэта можна сапраўды глядзець вечна нам, беларусам, людзям ад зямлі. Боже мой, я думаю, что было на моє відео, каб я показаў, як я запрагаю коня. Воз. Вот, чаму не, давай, Ты маеш добрую ідэю, каб зрабіць свой тыкток-канал, рабі, калі ласка, збірай свае прагляды. Толік і гусь. Падобна ёсць аналог для капусты. Вот, так само есть такие же самые для капусты, что самое для бураков. Вот увидите, И для якія бульбы. грошы могли б на тиктоках, калі б ён быў раней, збіраць наши бабулі-здулікі, там, ведаеце, помидоры на Альбо, ведаеш, это бульбу капалі, ці буракі там на поле. И целое поле ў согнутых Мяне людзях. капанне бульбы вельмі трагерыць. Я помню, мне посадили бульбу амаль на дерване, яна не выросла, но мама сказала, трэба ўсе скібы перавярнуць. Мама. Мама дорогая. Мама дорогая. Працягваем. Ідзем далей, файна прыйсці, ведаеце, ў краму і не сустрэцца з такой класічнай, як у кнігах савецкай прадавачкай, наглай якой-небудзь і гэтак далей. Вось, ведаеш, калі прыйшоў у краму і адразу адчуваеш быццам віну, быццам ужо нешта зрабіў. Прасціце, калі ласка, а можна мне тут трошечкі... Так вось, падобнага супрацоўніка, не вельмі ветлівага, сустрэлі ў зоакраме дзесьці на Гарадзеншчыне. Там пухнаты супрацоўнік на касе. Ведае сабе добра кошт і незадаволены, што пакупнікі яшчэ прыходзяць. Ён паводзіць сябе нахабна, але пры гэтым неверагодна абаяльна. Давайте паглядзім. Ого! Можете мне, пожалуйста, посоветовать капли от Бога? Молодой человек. Пачуце, не адказвай нічога. А, вы спать хотите? Вось Ну, извините. гэта вытрымка. Ну, извините, в концы. Котики, гэта наше все. Вось гэта вытрымка. Я думаю, што часам такі дзен нам всім патрэбны. Але заўважце, не хаміў, не грубіў, просто ігнорыў. Просто ігнорыў. Спепеліў вачыма просто. так. Такога звера працавітага, дарэчы, варта неяк адзначыць за яго вось гэтую абаяльнасць і дысцыпліну і парадак у краме. Вы бачылі, як там все чыстенька. Не ведаем, гэта супадзенне ці не, але там жа, в тым жа рэгіёне, на Гарадзеншчыне, у адным з населеных пунктаў вырашылі увекавечыць такога прыгужна, як той, не ведаю, гэта ён ці не, і што адметна, намалявалі карціну на плоце і зробленая яна з коркаў ад пластыковых бутэлек. Файная ідэя, якую варта ўзяць на ўвагу. Давайте паглядзім, як атрымалася. Ну што, каб быў прыватны дом. Вось гэта мастацтва. Котик, і сабачка. І як вам Это, мне здаецца, што такое падобнае на нейкі такі савецкі мульцік, правда? Эка-арт, гэта, слухайце, гэта другое жыццё. Апсайклінг. Просто супер. Я бачу, што Гарадзеншчына у нас сёння руліць па крэатыву. Малайцы. Землякі, малайцы. Вы працягвайце, а мы переносімся бліжэй да сталіцы ў Лагойск, дзе шкаляр здымае міні-серыял пра мясцовую жывёліну дзікую, пра бусла. Артёмку, а менавіта так аўтар называе птушку, прыспакойна сабе жыве ў горадзе, ходзіць вуліцамі і без асцярогі жыве сярод гараджанаў, а цяпер яшчэ і стаў суперпапулярным у тиктоку дзякуючы гэтаму хлопцу. Хлопец здымае дзясяткі ўжо відэа з ім, на самым вялікім відэа 250 000 лайкаў. Толькі лайкаў праглядаў, значыць, далёка за мільёны. І вось відэа адной з такіх сустрэчаў старых сяброў хлопчыка да бусла вашай увазе. Ежедневный отчет об Артемке. Артемка вернулся, вот он живенький, здоровенький, ест спокойно рыбку, просто Артем. Ага, Артем легенда просто.
Боже, Ой, які энтузиазм! Я не здзіўляюся такой колькасці лайкаў. Дарагія сябры, але вось я думаю, што вы сёння яшчэ не паспелі паставіць лайк нашай трансляцыі, таму абавязкова зараз добры момант гэта зрабіць, правда? Ласка, под нашей Мы, трансляцией. конечно, не Артёмкі, але Анатоль. что, Анатолий, у нас своя история с буслом. Я своими руками выратовал бусла, сели с братом на машину. Ну, бусла был с переломным крылцем. Бусел каля дому увез. Посадили на машину, завезли в Минский зоопарк, нам сказали, ой, ну сдавайте. Но я ведаю, что его выликовали, и он был потом ходил. Вось, поставьте лайк Анатолию, який выратовал бусла, Да, дорогие да. сябры. Вось у меня питание, да, Андрея. Андрей, коли бы у тебя отобрали смартфон, Ох. чим би ти займався у школі? А его в школе не было смартфона. Былі Я ўжо. думаю, яго ўжо Уже было. пока Это у нас былі. не было. Я не ведаю, шчыра кажучы, ні на уроках, ні на перапынках, чым займацца бы, просто я не уяўляю. Напэўна, тым жа, чым займаліся нашыя бацькі 20 гадоў таму. Это Бег, Чим? бойкі і сапраўдная гульня на выжыванне. Мы робили рогатки. Ну, штось такого кшталту. Такое было. Карацей кажучы, мы чаму гэта спыталі ў Андрэя, чаму Аліна задала гэта пытанне, таму што гэтае пытанне мы адресуем вам. Не забывайцеся пісаць не толькі каму б вы далі прэмію міра, але напішыце, калі ласка, вось што б вы рабілі сёння, каб былі бы школьнікамі, каб у вас забралі смартфон. Вось. Вот так вот. А чым займаюцца сучасныя школьнікі, калі ў іх забралі рэальна ў школе смартфоны? Давайте паглядзім і, канешне, абавязкова абмяркуем. З 1 верасня навучэнцы прызвычайваюцца да новых правілаў. Ніякіх мабільных тэлефонаў у школе. Лічыцца, што гаджеты адцягваюць вучняў ад вучобы і негатыўна адбіваецца на іхнай паспяховасці, ментальным здароўі і фізічнай актыўнасці. Таму забарона карыстацца смартфонамі можа выглядаць адзіным развязаннем праблемы. Аднак забарона тэлефонаў у школах правяла не да прадуктыўнасці і жадання вучыцца, а абярнулася хваляй вандалізму. Беларускія школьнікі актыўна абмяркоўваюць адбіранне тэлефонаў і посцяць у соцсетках відэа, у якіх ці то выказваюць пратэст, ці то проста не знаходзяць іншага выйсця эмоцыям, як нішчыць школьную маёмасць. Гэштэг «Затое без тэлефонаў» дае велізарную колькасць відэа з, цытата, «бядой у выглядзе нічым не занятых, поўных энергіі рабят, якія грамяць школьныя прыбіральні і ладзяць баі ёршыкамі». Вучнікі паказваюць хаос. Разбітыя ўнітазы, вокны, знятыя з вушакоў дзверы, сцены прыбіральняў, аблепленыя мокрымі сурвэткамі, зламаныя парты і цэлыя інсталяцыі з прадметаў мэблі. Абмяркоўваюць і іншыя абмежаванні. Нельга бегаць па калідорах, гуляць у хованкі, прыносіць карты і настольныя гульні. Сярод самых папулярных меркаванняў, залайканых у каментарах, тлумачэнне, што дзеці займаюцца якраз тым, чым займаліся іхныя бацькі 20-30 гадоў таму. Са словаў школьнікаў, разбітыя ўнітазы толькі частка стратаў. Гэта патопы ў туалетах, бітае шкло, падпалы, вывернутыя і спаленыя скрыні, пашкоджаныя сцены з гіпсакардону, зламаныя дзверы і мэбля. Як кажуць падлеткі з розных рэгіёнаў, прычынай падобных дзеянняў у шмат якіх выпадках сталі не проста нуда і жаданне нашкодзіць, а незадаволенасць забаронай карыстацца мабільнымі тэлефонамі ў школах. Ну, не выглядае гэта добра, сапраўды. Але ці прычына гэтага вандалізму ў тым, што проста ў дзяцей пазабіралі смартфоны? Я думаю, што гэта тэма вельмі вартая абмеркавання. Вот мне таксама не вельмі верыцца, што прычына у гэтых смартфонах. Але увогуле, ну, ці варта забіраць тэлефон у дзіцяці? Давайте разбірацца разам з сённяшняй нашай госцяй, нашай сямейнай псіхалагіняй, блогеркай, кансультанткай, дырэктаркай Еўрапейскага інстытута сучаснай псіхатэрапіі Ганнай Матуляк. Ганна, добрай раніцы, добры дзень, рада вельмі вас бачыць у нас у студыі, хоць і онлайн. Добрый день, тоже рада вам. Дык што мы пра гэтыя смартфоны можам сказаць? І пра ўвогуле вось гэта відэо, калі дзеці там бушуюць, рушаць школы. Пракаментуйце проста як псіхолог. Вось Да. што вы бачыце вачыма псіхолага, што адбываецца ў школах? То, что я увидела на видео, скорее похоже на такую историю всем известную «Хотели как лучше, получилось как всегда». Потому что я с трудом могу поверить в то, что в наших белорусских школах этот запрет
ввелся мягко, с уважением к детям, к их потребностям, к их интересам и с объяснением, почему это важно. Потому что, ну, собственно, этим не отличались никогда в большинстве своем белорусские школы, лишь отдельные педагоги и преподаватели, да, но в целом система не заточена на то, чтобы проявлять уважение вообще в целом к детям, к их потребностям, к их нуждам. И когда речь идет о запрете, безусловно, здесь этого уважения требуется больше, потому что мы лишаем человека чего-то привычного. Можно представить, что всем журналистам просто объявляют, что завтра вы приходите, и у вас стоят печатные машинки. Ну, как ваши предки печатали, в чем проблема? Это же вот вы мелкую моторику будете тренировать, все хорошо. Но как отреагируют люди? Конечно, в первую очередь будет бунт, потому что совершенно непонятно, почему это происходит. И когда запреты не объясняются, когда не вводятся альтернативы, когда детям непонятно, что делать с освободившейся энергией, ну вот такой, да, неприкаянной, скажем, то, конечно, она начинает находить выход. Это с одной стороны. А с другой стороны, я думаю, что это, знаете, может быть такой точкой входа в целом бунта против недовольства, которое накапливается. Но когда были смартфоны, оно уходило туда. Да? То есть дети недовольны, дети против чего-то протестуют. Много против чего можно протестовать в школах белорусских. Это факт. У нас старшая дочка закончила белорусскую школу. Это вот 11 лет противостояний, по сути. Спадарня Ганна, спадарня Ганна, а вот давайте з пункту гледжання навукі. А може бути, ну, як би, хочеться побути трохи адвокатом гэтых запрашчальшчыкаў, да? А може, ну, з пункту гледжання навукі ёсць нейкая карысць у тым, што вось абмежавалі дзецям тэлефоны, можа быць, сапраўды гэта неяк уплывае, там, не знаю, на канцэнтрацыю, на ўвагу, на іх здольнасць увогуле вучыцца, ну, можа, тут ёсць нейкая навуковая падаплёка пад гэтым, абгрунтаванне нейкае? Понимаете, во-первых, те исследования, которые есть на данный момент, они не выявляют очень четкой связи между запретом и улучшением результатов. То есть есть исследования, которые показывают, что да, действительно академическая успеваемость после введения запретов растет, но есть исследования, которые не показывают значимых результатов. И это говорит о том, что это все контекстуально. То есть все зависит от того, как эти запреты проводятся, организовываются, для кого и чем сопровождаются. Поэтому в итоге мы все равно возвращаемся к тому, как это организовано. Если с детьми про это разговаривают, если доносят ценность и смысл, что это для тебя, почему это для тебя, и предлагают альтернативы, если демонстрируют понимание, да, я понимаю ваши чувства, что это непривычно, давайте вместе к этому будем адаптироваться. И вот дети чувствуют, что это не просто такое, знаете, злорадство даже такое. Я, ну, с легкостью на самом деле могу представить, как в этом может быть такое злорадство и комментарии типа «Ну что, теперь без телефонов, да, нечем заняться». Ну, то есть как будто бы такой зрелой, взрослой, взвешенной, устойчивой позиции не хватает, с которой к детям приходят и говорят: ребята, вот такая проблема, вот такие исследования есть. Нам бы очень хотелось, чтобы вы чувствовали себя лучше. Для этого вот в таких школах, таких есть уже вот мировая практика, например. Давайте попробуем. Что я предлагаю со своей стороны, как учитель, да, вот там, не знаю, на переменах попробуем вернуться в прошлое и
там поиграть. Я уже которые играли гэта ваши бачу, родители. як наши дети скажут: ой, мы вернулись у гэтае мінулае. Але я, конечно, хочу вас тут абсолютно падтрымаць, что вельмі важна, як мы з павагай ставімся да дзяцей, калі мы з імі размаўляем як з партнёрамі, сапраўды тлумачым. Я гэта вельмі часта стасую са сваім сынам. Але вось у школе, в якой ён вучыцца, там забарона была, ну, такая, калі маленькія дзеці, конечно, там до 4 класа, натуральна, што яны яшчэ не мелі тэлефонаў, вось, але што рабіць зараз, ну, як бы забарона ёсць, яна выклікала такую бурлівую рэакцыю. Ці вы думаеце, што школа задаптуецца неяк і падумае, што нам рабіць зараз, каб ўсё ж такі вось гэтыя наступствы неяк выправіць, то бок вось гэтую працу псіхалагічную ўсё ж такі з дзецьмі правесці? Вот сложный вопрос на самом деле, потому что теперь мы знаем, что в целом наша система, да, в Беларуси, она такая репрессивная во многом. Не только вот в отношении определенных категорий людей или определенных областей, она в целом вот носит этот репрессивный характер. Поэтому мне, правда, с трудом верится, что как-то систематизированно будет проведена, ну, какая-то работа по адаптации к этим изменениям. Хотя очень, правда, хочется верить в то, что это возможно. Но тут еще такой важный нюанс, что люди, которые там работают, да, они же тоже находятся в рамках этой системы, они тоже переживают определенную степень несвободы, определенную степень неудовлетворенности тем, что происходит. И это все становится, ну, каким-то общим полем, в котором, повторюсь, по крайней мере, вот в нашем опыте с дочкой в нескольких школах, да, было так, что, ну, вот были единицы, отдельные учителя, которые были вот таким безопасным убежищем, с которыми можно было выстроить контакты, какую-то стратегию, поддерживаться об этих учителей, но в основном система, ну, как будто бы этого не предполагает. В целом уважение к ребенку не предполагается в нашей системе ни в какой. Вот. Ни здравоохранение, ни образование. Это большую печаль вызывает, потому что эти запреты, я не выступаю против запретов, да, чтобы было понятно, но я выступаю за то, чтобы они были максимально адаптированы под детские потребности и особенности. Ну, например, есть дети с особенностями развития, дети с СДВГ, с повышенной тревожностью, для которых телефон – это средство стабилизироваться, то есть объект, который помогает стабилизировать нервную систему. И этим детям нужна какая-то замена или нужны послабления, которые тоже должны быть озвучены. Да? То есть не просто прийти и запретить, все, там, с 1 сентября запрет, а любой запрет должен выражаться в каком-то, ну, условном кодексе, в котором будут прописаны исключения, апелляции, там, не знаю, сложные случаи, как это будет обсуждаться, как будет решаться. И тогда детям становится понятнее, они начинают уважение к этому испытывать тоже. Но когда просто все мы забираем, какую-то важную часть их жизни, да, мы же не будем это отрицать, что телефон сейчас является важной частью жизни большого количества людей, ну, всех практически. И потом, если мы говорим о подростках, это уже люди достаточно взрослые могут быть, у которых в том числе и микробизнесы могут быть, да, какие-то уже там игровые, еще какие-то. То есть им нужен смартфон, нужна эта связь для каких-то целей, которые вполне себе взрослые. То есть вот, как мне кажется, да, не хватает, правда, вот таких подходов с уважением к границам друг друга и с диалогом. Да, вот этого диалога не случается, а он мог бы и решить. Спадарня Ганна, вот так мне падаецца, прычына прыняцця гэтага рашэння ці крыніца прыняцця гэтага рашэння хутчэй за ўсё ў тым, што нехта адзін у Беларусі сказаў: забараніце тэлефоны, і чыноўнікі кінуліся неабдумліва, неабачліва гэту ідэю
аднаго па сутнасці чалавека выконваць. Мне чамусьці здаецца так, таму што я добра ведаю, як працуе беларуская сістэма адукацыі, хутчэй за ўсё так яно і было. Может быть, не самое там высоко поставлено, але нехта з чыноўнікаў галоўных сказаў, надо запрэціць, і запрэцілі. Мяне іншае трывожыць на самай справе, а вось доўгатэрміновыя наступствы. Як гэта забарона такая, ну, глупая нейкая, неабдумлівая, нейкая рэзкая, як увогуле вся эта сітуацыя паўплывае ў доўгатэрміновай перспектыве на стаўленне дзяцей да школы, да настаўнікаў, да бацькоў увогуле, я не знаю, там, ну, для дзіцячай псіхікі, мне здаецца, гэта вельмі траўматычна, вось такая гісторыя. Да, поэтому я и говорю о том, что любые ограничения, любые запреты должны быть окружены системой, которая ребенку будет донесена и понятна, почему это делается, для чего, и постепенность какая-то, адаптация к этому, да, там на время уроков, а после большой перемены, например, можно, или на улице можно. Ну, то есть вот какие-то истории, которые будут давать детям понять, что да, мы вводим это правило, а почему вводим, и что мы в этом запрете о тебе заботимся. Мы понимаем, как тебе сложно. И мы хотим сделать это для тебя. Потому что в том, как это происходит сейчас, ни один ребенок не понимает, что это сделано для него. И почему возникает такая агрессия и протест? Потому что дети, скорее всего, считывают это как нападки на себя, да, как такое злостное нарушение их границы. В этом они не считывают заботу о себе и поэтому протестуют. Но любой запрет, повторюсь, можно организовать таким образом, чтобы ребенок понял, почему это делается для него, да, как мы, собственно, делаем со своими детьми. Объясняем, сопровождаем, оказываем поддержку и помощь. И тогда ребенок чувствует, да, рядом со мной устойчивый взрослый, он знает, что делает, он знает, почему он это делает, и я не исчезаю, да, не меня отменяют и запрещают, потому что сейчас эта агрессия в том числе может быть вызвана тем, что дети переживают это как личную отмену. Отменили не объект, который у меня в сумке, а отменили меня с моими потребностями, с моими интересами и моими нуждами. А это, конечно, особенно... Так, вельмі цікава, абсалютна падтрымліваюць тое, што вы кажаце. Паколькі нас глядзіць тут шмат бацькоў, якіх дзеці, напэўна, ў гэтых школах таксама зараз сутыкаюцца з праблемай, і мы разумеем, што хутчэй за ўсё сістэмна школа не вырашыць гэта на адпаведным узроўні. І таму вось гэты цяжар, ён перакладзецца на нас, бацькоў. Давайце дадзім, не ведаю, 3 парады, як паразмаўляць з дзецьмі, як ім патлумачыць, каб яны адчулі, што ўсё ж такі з гэтым можна жыць, і як справіцца з гэтай сітуацыяй, вось каб мы такія былі практычныя і каб сапраўды змаглі дапамагчы нашым дзецям адаптавацца да гэтай сітуацыі. Ну, в первую очередь, конечно же, родителям предстоит разговаривать о том, почему это происходит. И дальше уже в зависимости от возраста ребенка. Да, если это младший школьник, то, понятно, можно сократить этот диалог. Если это подросток, то можно привести исследования, посмотреть какие-то видео и, опять же, результаты исследований в опыте зарубежных стран, да, где это уже введено, почему, как это действует. Объяснить на самом деле почему, что чтобы ты легче фокусировался или фокусировалась, да, быстрее заканчивали свои школьные дела, имели больше времени свободного, потому что телефон влияет на мозг, да, можно подобрать какую-то интересную историю, опять же, под возраст. Практику эту дальше важно сделать измеримой, да, вот замерять отвлечения, например, сделать эксперименты. Вот смотри, давай проведем эксперимент. Ты садишься делать уроки, у тебя телефон в свободном доступе рядом с тобой, да, мы засекаем время. И теперь давай там на следующий день, например, да, ты делаешь уроки без телефона и замеряем время. Смотри, у тебя высвобождается, например, 20 минут, да, и эти 20 минут ты можешь спокойно провести в телефоне после того, как сделаешь уроки. И ошибок, например, меньше. Ну, то есть вот здесь придется, конечно, проявить свою
и смекалку, и вовлеченность, да, для того, чтобы ребенку помочь. И тогда он начинает видеть, что, ну ничего себе, правда, обо мне заботятся, не просто хотят забрать, а в этом есть какая-то цель. Вот. Ну и вообще, мне кажется, что давным-давно уже пора, помните, в нашем возрасте в школе было ОБЖ, он такой для меня, по крайней мере, был не очень полезным предметом, потому что мы там учились каким-то ситуациям, которые не очень часто в жизни встречаются. И мне кажется, что вполне уже разумно давным-давно вводить в школьные предметы вот эту кибербезопасность, да, безопасность в сети и обсуждать прямо в школе на уроках, ну не с позиции «посмотрите, как это плохо, давайте все запретим и отменим», а с позиции того, да, это часть нашей жизни, как мы можем эту часть сделать безопасной для всех. Але ж для гэтага, Вот. але ж для гэтага трэба сапраўды клапаціцца аб дзецях, гаспадарня Ганна. А мне здаецца, тут чамусьці у беларускіх чыноўнікаў, беларускай гэтай дзяржавы, у гэтага рэжыма, скажем, нават такое слово, мне здаецца, ўсё, за што яны зараз бяруцца рукамі, пераўтвараецца ў сплошныя пратэсты. Нават дзяцей давялі да таго, што дзеці гэтыя пратэстуюць. Я хочу падтрымаць вас сапраўды, што вось тэма медыа пісьменнасці, яна зараз вельмі важная, і я думаю, што ва ўсіх краінах зараз гэта абмяркоўваюць, і практыка паказвае, што там, дзе краіны пачынаюць дбаць пра гэта з самага пачатку, як мага раней, потым узровень крытычнага мыслення ў грамадстве вельмі моцна расце. Але дзеля гэтага трэба хацець мець грамадства, якое будзе крытычна мысліць. Дзякуй вам велізарна, гаспадарня Ганна. Было вельмі прыемна з вами сёння злучыцца і паразмаўляць на гэтую вельмі важную тэму. На сувязі з Вільня з намі была сямейная псіхалагіня Ганна Матуляк. Вось такую важную тэму абмяркоўвалі. А зараз не менш важная тэма, бо таксама пра здароўе, але ўжо фізічна. І тут у нас ёсць для вас таксама класныя парады. З намі Андрусь Белавежскі. Глядзім. Сняданак ці вячэра гэта іншым разам такі складаны выбар. Бо людзі, якія хочуць схуднець, яны мысляць, што менш трэба есці. Калі у чалавека звычайны расклад, калі ён працуе ў дзень і ўвечары прыходзіць да хаты, то, канешне, для яго больш важна снедаць. Ну, ведаеш, гэта ва ўсіх прымаўках. Тут няма ніякага хай-тэк, няма ніякага вынаходства, што сняданак з'еш сам, абед падзялі сябрам, вячэру аддай ворагу, ці сняданак золата. Вось яна народная мудрасць. І гэтак далей. То есть тое, што нам шмат гадоў казалі, сучасная навука таксама гэта ўсё і добра сцвярджае. А вось ноччу гэта праблема. Людзі стаміліся, разумееш, ім увечары хочацца пад'есці, яшчэ нешта з'есці. І стрэс заесці, бо ўвечары то ён накопліваецца, як мы ўжо зразумелі. Яны накапілі больш стрэсу, ім проста цяжка гэта ўсё кантраляваць. А тут ты зводзіш, каб не было 100 ад рашэнняў, ці есці, ты просто бярэш проста правілы. Вось я тут абеду, вось вячэра салата, і больш я не ем. То бок няма ніякіх прымання рашэнняў, а ці трэба, а можа гэта. Не, я проста не ем такія вось правілы. І гэтак далей. Кожны раз, калі размаўляю з такімі людзьмі, размаўляю пра важнасць снедання, чую адказ штосьці типа, ну просто не лезе. Ну, не могу. Тут вельмі проста. Прапускаеш вячэру і зранку просынаешься супермотиваваным. Ах, вот яно што. Окей. Тады ідзем далей. Вось гэта міт ці не, што карысная ежа шмат каштуе? Насамрэч, не. Людзі лічаць, што такія простыя, напрыклад, не веду, гародніна, яна нібыта не дзейна, трэба нешта дарагое купляць. Але, напрыклад, самая танная рыба – гэта не ласось і самая карысная. Глядзі, напрыклад, возьмем сардзіна, сельдь, скумбрыя, 3 на літру С. Усе танныя, все можна купляць цэльнымі, то бок проста замарожанымі, з галавой, зусім іншым, ніяк не перапрацаваныя. Все суперкарысныя, усе дзікага вылаву, нават не фермерскія. Все з неверагоднай колькасцю селену, йоду, омега-3 тлустых кіслот і гэтак далей. І ўсе танныя даволі і даступныя па грошам. Не трэба на ласося глядзець. Ці, напрыклад, вось гэта трэба нейка супер-бупер ківі ці нешта яшчэ. Кажу, паглядзіце на моркву. Вось морква, напрыклад, было даследаванне ў мінулым годзе, метааналіз, што спажыванне ўсяго 3 порцый морквы на 20% зніжае рызыку ўсіх анкалагічных захворванняў.
Ці, напрыклад, бурак. Ну, ляжыць доўга, свежы, а ты капустаю ўсе гэта віды. Дорага, напрыклад, гэта броккалі, якое піараць, так ёсць звычайная белая качана капуста. Не нашмат горш, шмат клятчаткі, супер карысна. Ці звычайнае цельназернавое зерне. Просто цельнае зерне, не трэба ніякіх хлоп'я купіць. Залілі вадой, зварылі хардкорна, суперкарысна, вельмі танна. Дарагі сябры, як знайсці карыснае ў тым, што побач з намі, сапраўды звярнуць увагу на традыцыйныя беларускія прадукты і не вельмі дарагія, дарэчы. Вось усяму гэтаму вучаць нашы цудоўныя вядучыя Андрус Белавешкін і Надзя Дамкоўская ў праграме «Без рэцэпта». Глядзіце іх, калі ласка, на нашым ютубе, эфіры тэлеканала Белсат кожную сераду. Ну вот, а здаецца, надышоў час нагадаць, што то, што вы пішаце, мы таксама чытаем. Вот, поэтому глядзіце, Андрей до нас прыйшоў, глядзіце, мы з тэчкамі, сцэнарнымі такімі, а Андрей прыйшоў за смартфон. І у мяне тоже ёсць. Я нічого не... Читаю, коллеги, комментарии наших шановных глядачоў. Пишут яны нам про школу, чым займаліся. Раней, пишут нам, за 5 хвілін на перамене ў школе адбывалася больш новага, чым зараз за 30 гадоў жыцця. Это хороший подход, мне падабаецца. Так. На перапынках у школе чаго толькі не адбывалася. Хлопцы любілі да дзяўчат на труды завітаць, пад'есці. Канешне, я гэта памятаю. Так, Што зараз не? Я не ведаю, напэўна. Напішыце, ці яшчэ такое ёсць, ці хлопчыкі ходзяць ці моцна змяніліся, падсілкавацца. Працоўнае навучанне ці змянілася крепка. Я ў школе на перамене урокі вывучала. Дома часу не было, бо на трэніроўкі шмат хадзіла. Я таксама быў спартоўцам і урокі рабіў ужо ў школе. І вось кім я вырас. Хороший вырас. Паглядзіце, які высокі хлопец. Нам пишуць яшчэ, што школьнікі патрабуюць больш свабоды. Дазвольце хадзіць толькі на цікавыя ім прадметы, і яны пакажуць і дысцыпліну, і прагу да ведаў. Гэта зусім іншая школьная сістэма, і на мне падаецца, што яна мае сваю рацыю, але з іншага боку ёсць вось такі падыход скандынаўскі, падыход фінскі да школы, які вельмі адкрыты, вельмі ліберальны, мне асабіста вельмі падабаецца. І там нешта падобнае, дзеці самі абіраюць. Можна абіраць, так, і вельмі высокі ўзровень навучання, сапраўды так. Ну, в нашай школе, дарэчы, таксама шмат факультатываў, которые дзеці могуць сабе абіраць і я хадзіў не абіраць. Лобзікам піліць хадзіў. Мне так падабалася. Я памятаю, што мы на вуліцу найчасцей хадзілі пабегаць, падыхаць, нейкі там даганялкі, пагуляць, хлопцаў сустрэць. Рэзалі тоже, пакуль з дзяўчатамі не цікавіліся, бегалі з дзеравянымі аўтаматамі вакол школы нашай вясковай, ганялі вожыкаў. А вот ганялі вожыкаў і самадзейнасць, ты кажаш. І вось акурат вожык піша пра самадзейнасць. А яшчэ ў нас была школьная самадзейнасць, дзе мы самі штосьці стваралі не пад кіраўніцтвам ідэолагаў. Ох, якія былі часы все-таки. Што было ў школе? Бег, бойкі і вайна палоў. Но... Это мы памятаем дакладна. Пра самадзейнасць свая гісторыя. Мы ў школе паставілі школьным тэатрам пад кіраўніцтвам нашага класнага кіраўніка Мікіту Лапаць Чарота. І мы з імі аб'ездзілі ўвесь раён. І ніхто не ведаў, што гэта твор пісьменніка, літаратара з расстрэльнага спіску, которого забілі ў ноч расстраляных паэтаў. А я ў школе чытала вершы Ларысы Геніуш. Уяўляеце сабе? Клас. Так што былі часы такія. А я ў школе мяне запрасілі зрабіць, каб мяне троху супакоіць, зрабіць школьную газету. І сказалі, дырэктар, на наступны дзень прыходзь. І я прыходжу з аб'явай, каб павесіць каля актавай залі, прыходзьце на установчы сход. Все по-беларуску, я прыйшоў, паказаў дырэктару, он паглядзеў, сказаў, а відаць, Андрей, а не трэба нам гэтая газета, напэўна. Яны ўжо тады ведалі. Зараз для мяне это все зразумела. Страшна уявіць, што б зрабіў Андрей, каб яго ўжо тады быў смартфон. Дарагія сябры, сапраўды так, пішыце больш вашых каментароў, стаўце лайки, гэта все дапамагае прасоўваць трансляцыю, каб нашу цудоўную раніцу паглядзела яшчэ больш людзей, якія цікавяцца тым, што адбываецца ў нашай краіне, якія жывуць вось гэтае жыццё тут і сёння, правда? Дарэчы, вот я бачу, тут каментар ёсць, хорошы каментар для наступнай сустрэчы са спадарні Ганнай Матуляк. Тут пытаюцца, як экспертка ставіцца да фізічных пакаранняў. Я думаю, што гэта тая тэма, которую мы запросто можем абмеркаваць асобна, тому што тэма вельмі далікатная, тэма вельмі неадназначная і сапраўды вельмі сур'ёзная. Так што мы чытаем каментары. Але напэўна варта абмеркаваць, так, сапраўды.
Ну, что у нас там зараз? Зараз яшчэ штосьці. Мы задалі пытанне нашим гледачам про тое, каму б яны далі Нобелевскую прэмію. Сапраўды. Так, і пішуць Маша Колеснікова, пішуць Святлана, хто? Ну, Хіба Ціхановская? Так, хіба Ціхановская. Пішуць Лукашенка, а пасля яшчэ пішуць, а яшчэ яго і на Еўравізію адправіць, каб яго там і затрымалі. Хороший Креативные белорусы. Скончым галоўным каментаром на сённяшні дзень, на мой погляд, што Нобелевскую прэмію трэба даць усім беларусам. Так, а я писала у каментарях, што я б дала Міколі Статкевічу, але сапраўды я думаю, што мы, беларусы, за наше змаганне вартыя Нобелевская прэмія, але пакуль мы ўсім нашим гледачам дадзім прэмію міра раніцы. Як вам гэта? Я за. Да, мы даем уже вам премию мира. Ну а нашим детям мы передаем музычное привитание от экстремистов. Да, дай дорогу. Август был 20-й год, очень жарким. Все орали, Цоя перемен. Даже моя мама не могла представить, что такое возможен беспредел. Как и все у нас на фирме, я не понял, кто его вообще тут выбирал. И на Беларуси головного мозга то, что думал, то и написал. И теперь я Мамкин экстремист, бело-червоно-белый террорист, наркоман и проститутка. Люди, это вам не шутка. Бело-красно-белые купил тюльпаны и пошел по городу гулять. Гулять! Как и моя мама, я не мог представить, что за это будут убивать. Покалеченный поехал в автозаке, подписал какой-то лютый бред. И в итоге прокуроры запросили за тюльпаны ровно 10 лет. И теперь я Мамкин экстремист, бело-червоно-белый террорист, наркоман и проститутка. Люди, это вам не шутка. С первыми лучами солнца в телеграмме каждый день я новости читал. Перемены, перемены, перемены. Верил я, надеялся и ждал. Как обычно на Тутбай лайк поставил, не поставить я его не мог. И уже через минуту полуголым за ноги тянул меня губок. И теперь я Мамкин экстремист, бело-червоно-белый террорист, наркоман и проститутка. Люди, это вам не шутка. Я всю жизнь горбатился и строил хату, даже рыбок запустил в пруду. Что такое песель или сталый побыт, я видал, естественно, в гробу. Но приклеил на заборе А4, по дороге глянул хоровод. И przepraszam bardzo, moje drodzy, перед вами польский кукловод. И теперь я Мамкин экстремист, бело-червоно-белый террорист, наркоман и проститутка. Люди, это вам не. И теперь я Мамкин экстремист, бело-червоно-белый террорист, наркоман и проститутка. Люди, это вам не шутка. А мы ў раніцы з Белсатам перадаем прывітанне ўсім экстрэмістам, тэрарыстам. Мы ведаем, што гэта найлепшыя людзі на свеце. Прывітанне дома, дарагія сябры. Гэта Аліда Коўшык і Наталь Шырвель. І мы працягваем нашу улюбёную праграму, правда? Раніца з Белсатом.
Да, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі, працягваем назіраць за тэндэнцыямі, што нас чакае ў другой палове нашай праграмы, расказваем прямо цяпер. Што насамрэч хаваецца за лозунгамі прапаганды, паразважаем з нашым экспертам у студыі. Ноч музеяў у Аўстрыі, свята восені ў Кітаі і жыццё вялікіх панд. Паглядзім, што цікавага робіцца ў свеце. І яшчэ пераўтварэнне ў ваўкалака згодна з беларускімі паданнямі ў новай ніткі зорцы. Дарагія сябры, мы чакаем вашых каментараў і, канешне ж, лайкаў, калі вам гэта бяспечна. Пішыце, як вы сябе паводзілі ў школе без смартфону. Адкладвай гэты тэлефон, забаронена ў нас. Каментары класныя. Андрэй всё сабярэ. Працягвайце. Напрыканцы трансляцыі мы абавязкова абмяркуем разам з нашым любімым Андрэем. До речі, ти анонсувала ось про ваўкалака, Катя Водоносова буде розказувати. Я подумав, що діти, по-моєму, і перетвораються в ваўкалака, у яких у їх забирають гэтыя смартфони. Ну, але зараз не аб гэтым, а про іншу з'яву, яка ёсць у беларускіх школах, і не толькі ў школах, увогуле існуе ў Беларусі і не толькі ў Беларусі. Гэта прапаганда. Што стаіць за ўсімі гэтымі, здаецца, бескрыўднымі лозунгамі? Наша цель – мир, да, там. Ці можа увогуле не трэба звяртаць на іх увагу? Пагаворым пра гэта са старэйшым аналітыкам медыа IQ Паўлюком Быковскім. Паўлюк, вельмі рада цябе вітаць у нашай студыі. Прывет. Прывітання. У Паўлюка ёсць такая садыстычная, мазагістычная задаваленне ад аглядання беларускай прапаганды, я так думаю, і яе аналіз. Інтарэс, гэта называецца, ці спартовы? Спартовы ці прафесійны. Я думаю, што гэта не вельмі проста, але гэта вельмі патрэбна, каб разабрацца, што насамрэч стаіць за такімі, падаецца, часам вельмі бескрыўднымі лозунгамі, якімі нас бамбардуюць з усіх бакоў. І вось недаўна было у вас разважанне ў вашым падкасце ў Медыа IQ. Вось, і мы вырашылі, што ў раніцы таксама гэтую тэму важна абмеркаваць, што стаіць за прапагандысцкімі лозунгамі, што хаваецца за гэтымі наратывамі. Вось, якія зараз галоўныя наратывы вы адсочылі і што за імі стаіць? Можа быць, разбярем так адзін за адным. Ну, насамрэч, хутчэй за ўсё, гэта будзе не зусім фармат ранішняга шоу, паговорыць менавіта пра весь этот набор наратываў, бо іх шмат і яны... Але каб людзі ведалі. Наша задача расказаць, каб людзі разумелі, што... Ну так, але ёсць такія больш такія падставовыя, мы іх называем стратэгічныя наратывы, ёсць тактычныя, якія мяняюцца час ад часу, а ёсць стратэгічныя, і адзін з іх, што трэба яднацца вакол афіцыйнага лідара. Ну, гэта укладваецца адразу шмат на яго навязваецца. Ну, глядзіце, мы мусім аб'яднацца вакол яго, бо вакол ворагі. І мы абложаная крэпасць. З другого боку, мы мусім аб'яднацца, бо ён нас адвёл ад пропасці. Ну і гэтак далей, гэтак далей. І такіх пабудоваў даволі шмат. А вот адна з апошніх тое, што дзякуючы Александру Лукашэнку, Беларусь не стала удзельніцам вайны. Нас не ўцягнулі ў вайну. Боже мой, гэта ж абсалютная хлусня. Гэта працяг савецкага наратыва, лишь бы не было вайны, да? Ну, глядзіце, калі браць пакаленне, якое было, напрыклад, маіх бацькоў, вашых бацькоў, яны адзін сэнс укладвалі ў гэта, бо у іх была траўма вайны, яны вот ведалі, блізка это было па часе, у іх былі блізкія сваякі, якія сутыкаліся з рэальнай вайной і пра гэта разважалі. Маё пакаленне ўжо это было інтэрнацыянальны долг у Афганістане. Вот, абы не трапілі ў Афганістан і гэтак далей, пра гэта шмат разважалі. Потым гэта ўсё адышло такое, стала быццам бы абстрактнае, нас не тычыцца, і памянялася значэнне. Але само па сабе нават савецкае вот это вот укладанне «абы не было вайны» гэта не было пацыфісцкім лозунгам. Это не толстовцы, это не тое, што укладывалі інтэлігенты еўрапейскія перад першай сусветнай вайной, перад другой сусветнай вайной у сэнс пацыфізму, бо насамрэч это было мы мусім быць вельмі моцныя, усім паказаць, што на нас нападаць нельга, мы мусім мець моцнае войска, тады не будзе вайны, тады нас это не будзе тычыцца. І шмат што тлумачылася
Вось Анатоль прыгадаў наша цель мир. Вот я служыў у ракетных войсках стратэгічнае прызначэнне. У нас якраз гэта было напісана На ракете. Ну не на ракете, але на плоце каля вайсковай часткі. Ну, до речі, вот гэты наратыў, абы не было вайны, яшчэ і выкарыстоўваўся савецкай прапаганды для падаўлення інакамыслення і ўводу войскаў у Чэхію, у Венгрыю, для уціску у Польшчы, каб не было тут ніякага незадаволеных, каб не было, каб не ўз'яўляліся ворагі. Яно упаковвае адныя дзеянні, якія рэальна якую мэту рэальна пераследавалі ў тое, што быццам бы ўсім спадабаецца, бо вельмі цяжка сказаць, што я за вайну. А гэта маніпуляцыя. Тым не менш, вось гэты лозунг, які ўдалося Лукашэнку навязаць беларусам, што, маўляў, дзякуючы мне, у Беларусі няма вайны. Вось што за ім хаваецца і якая насамрэч рэальнасці мы можам сказаць, што насамрэч у Беларусі няма вайны? Ну, вот вы уже сёння прыгадвалі Міколу Статкевіча у шоу. Калісьці, калі Беларусь не хацела падпісваць дамову у межах Содружнасці незалежных дзяржаў пра агульную абарону, вот был адзін з такіх фактараў, каб нашы хлопцы не служылі, не ваявалі за межамі Беларусі. І было ўжо тады сутыкненне па пытанні. І тады у выніку адбыліся пэўныя змены, і нават частка людзей была звольнена, і Мікола Статкевіч был звольнены з войска за тое, што яны мелі палітычную пазіцыю. Сёння гэты наратыў працуе даволі так пераканаўча, з аднаго боку, а з другого боку, хто, як не кіраўнікі Беларусі, якія сёння ёсць, уцягваюць Беларусь у вайну, бо Беларусь была выкарыстана як плацдарм для напада на Украіну ў 22-м годзе. Вось недавно праходзілі вучэнні ў Беларусі, і там таксама адзін з замыслаў гэтага вучэння было то, што быццам бы на Беларусь нападуць і гэтак далей, але, уласна кажучы, хто збіраецца нападаць? Вот все суседзі зараз адмяжоўваюцца, абкладваюцца калючым дротам, выйшлі з Атавскай канвенцыі па забароне супрацьпехотных мін, каб замініраваць сваю мяжу, каб на іх не нападалі. А тут, оказывается, яны маюць агрэсіўныя планы. Все гэта разам працуе на тое, каб памяняць у свядомасці людзей і падрыхтаваць іх да таго, што нам навязываюць вайну. А раз так, то абы не было вайны, давайте мы будзем і гэтак далей, і будзем працаваць на вайну. Ведаю вынікі аднаго даследавання, которое праводзіў якраз Лукашенко са сваёй камандай. Яны даследавалі настроі военнослужащих, военнообовязанных, як пачалася вайна. І вынікі гэтага даследавання яго спужалі, таму што вельмі шмат афіцэраў нават сказалі, ні ў якім разе ніхто з нас не пойдзе туды за Прыпяць ва Ўкраіну. Гэта класны настрой на самой справе, але я хочу зараз не пра гэта сказаць. Беларуская медыяпрастора, яна такая адкрытая і ўразлівая для наратываў з Расіі. Вось якія расійскія наратывы спрабавалі нам імплементаваць, на нашу глебу пасадзіць, і спрацавалі яны ці не? І чаму? Ёсць такі тэрмін на еўрапейскай прасторы ФІМІ, это замежнае інфармацыйна-маніпуляцыйнае ўздзеянне, і вось тут для Беларусі расійскія наратывы атрымліваюцца яшчэ больш складаныя для распазнання шараговым карыстальнікам, бо яны не ўспрымаюцца як замежныя даволі часта. Бо гаворыцца пра агульную культуру, агульную гісторыю. І пры гэтым тое, што называецца агульная гісторыя, она не ўключае Великае княства Літоўскае, Рускае, Жамойцкае, не ўкладаецца тое, што беларусы маглі ваяваць з Масквой 500 гадоў. 500 гадоў. Все гэта выпадае, бо это не агульная гісторыя. А вот агульная гісторыя это там, дзе беларусы разам з Масквой ваявалі іншыя народы, іншае штосьці. Калісьці гэта был западны русізм, цяпер это ўжо перафарматавалася ў спрыняцці в рускі мір. Але рускі мір это дакладна уздзеянне звонку, а западны русізм это ў нейкай ступені была мутацыя беларускай арыстакраты, беларускай шляхты, каб супасці з тымі, хто перамог у той вайне, у той момант. То бок это даволі розныя з'явы, і яны
маюць працяглую гісторыю і складана часам звяртаць увагу ці не звяртаць увагу. Ну, чытаючы Дастаевскага в школьнай праграме можна стыкнуцца з выпадамі супраць палякаў там ці штосьці падобнае. А гэта все тое, што людзі атрымліваюць яшчэ са школы, і яно застаецца далей, несвядома ўспрымаецца як факт. Русский мир. Але есть яшчэ тое, што мы адзіны народ, і это было як за часоў расійскай імперыі, так і зараз пра гэта кажуць і руская праваслаўная царква, і Путін таксама неаднаразова пісаў, ну, типа навуковыя працы пра гэта. Але калі супраць Украіны гэта ўспрымаецца як вельмі агрэсіўна, то да Беларусі гэта падаецца ў іншых тонах, і быццам бы, ну, Лукашенко это ператварае беларусах, это рускія са знакам якасці. А беларусы ўспрымаюць гэта самыя... Вот у гэтым і ёсць праблема. Но тут ужо пытанне не даследаванні, якія мы робім в медиа-IQ, бо мы больш займаемся контент-аналізам. Вот калегі-сацыолагі вот падобныя рэчы спрабуюць адсачыць наратывы, штосьці сапраўды спрацоўвае. Бо як пакаленнямі думалі пра айчынныя аўтамабілі Волга, Жигулі і гэтак далей, айчынныя каманды, айчынныя спевакі, айчынная палітыка была больш цікава, што робіцца в Крамлі, чым дома. А якія не спрацоўваюць наратывы расійскія? Ну, вось пра ваенныя гэта ўсе наратывы. Я проста не чуў, каб беларусы там масава... Ну, ёсць вялікі разрыў у ўспрыняцці насельніцтвам Расіі і насельніцтвам Беларусі. Ці справядліва тое, што адбываецца в Украіне? Ці сапраўды варта бомбіць Украіну і так далей. То бок нават тыя беларусы, якія думаюць, што можа быць і справядліва, там можа быць украінцы пакрыўдзілі і так далей, але бомбіць не трэба. Ну, то бок прапаганда уздзейнічае на розных рэгістрах, і на нейкіх рэгістрах гэта спрацоўвае. Ну, допустим, выпады супраць Украіны, там бандераўцы ці штось падобнае, гэта шмат кім успрымаецца некрытычна. Але пры гэтым забіваць за гэта? Не, гэта ў Беларусі непрымальна. Паўлюк, вось з'явілася інфармацыя, вельмі свежае даследаванне, працытую. Міжнародная экспертная сетка ISANS у верасні, то бок это вельмі свежае даследаванне. Сёлета, так, вось акурат зараз, давялі, што 69% беларусаў выступае за пачатак мірных перамоваў паміж Расіяй і Украінай і заканчэнне вайны. За працяг вайны 9%, для параўнання ў Расіі за працяг вайны 27%. Пра што сведчаць гэтыя лічбы? Ну, тут можна інтэрпрэтаваць з розных бакоў, і тут уже я пераабуюся і уже буду глядзець як палітычны аглядальнік. Глядзіце, што такое заканчэнне вайны? Гэта значыць, што ці Украіна мусіць аддаць тыя тэрыторыі, якія ўжо сёння акупаваныя, ці Украіна мусіць саступіць яшчэ тэрыторыі, на якія прэтэндуе Расія, але яшчэ не захапіла. А гэта таксама заканчэнне вайны. Ці гэта мусіць быць справядлівае заканчэнне вайны. Увогуле, тут адсутнічае слова справядлівасць. І што рэспандэнты ўкладалі, якія сэнсы ў гэта ўкладалі, тут хутчэй за ўсё, чым накарміла іх прапаганда. І для кагосьці заканчэнне вайны можа быць, ну, просто не трэба, каб забівалі мірных людзей. А для кагосьці это будзе нешта іншае. Само па сабе прапаганда працуе з эмоцыямі, і вот эмоцыя таго, што трэба спыніць забойства, вельмі моцная. Але гэта не значыць, што тое, што ёсць такая эмоцыя, рацыянальна рабіць так, як падказвае эмоцыя. Рацыянальна рабіць тое, што выгадна ў гэтай сітуацыі, і тут ацэнка нацыянальных інтарэсаў Украіны, Расіі, для нас больш важна Беларусі. Якая яна? І вось тут спыненне вайны, ну, я не ведаю, якія будуць наступствы канкрэтна гэтага развязання сітуацыі, але ў залежнасці ад таго, які варыянт спынення вайны будзе рэальным, ну, зусім розныя шляхі могуць быць развіцця. І што будзе наступнай мэтай Расіі пасля таго, як яна атрымае або не атрымае тое, што ёй можа напісаць вот такі мір. Мне здаецца, больш дакладна вось гэта даследаванне выглядала б, яго вынікі выглядалі б, калі пытанне было, так вы, хто з вас за перамогу Украіны, да? Слухай, але яго было бы страшна адказваць людзям. Ну так, таму такое, да. Слухай, але вось ёсць такая, знаеш, прапаганда, да, прапаганда ж не толькі, ну, нейкая мана,
да, яна не з адной лжы складаецца, бывае выкарыстоўваць і факты. Як вось гэту каварную мешаніну простаму чалавеку як разабрацца, дзе праўда, дзе факты, а дзе вось ложь, як это ёсць нейкія такія чырвоныя сцяжкі, якія мы сабе можам як бы пазначыць, калі вось штосьці паказвае, што штосьці тут не так з гэтай інфармацыяй ці з нейкімі матэрыяламі, якія мы бачым. Здольны проста людзі вось гэта. Насамрэч, все ўразлівы да прапаганды, бо яна выкарыстоўвае такія вот збоі в нашым мысленні, якія закладзены прыродай, эвалюцыяй, але можна цвяроза ставіцца да гэтага. Мы ведаем, што ў нас выклікаюць эмоцыі, нам трэба спыніцца і падумаць, для чаго, хто гэта робіць. Што ад нас хочуць? Адно пытанне кідай курыць, вставай на лыжы, гэта, ну так мовіць, прапаганда здаровага ладу жыцця, і тут, напэўна, нашкодзіць мала што можа. А калі нас прымушаюць прыняць нейкае рашэнне, то гэта ўжо іншая гісторыя. І вось чаму мне это кажуць? Што гэта значыць? Вось сапраўды не абавязкова в прапагандзе ёсць хлусня, але там можа быць не вся праўда. Ці можа быць там можа быць абсалютна все праўдзіва, але гэта сказана для таго, каб я зрабіў некалькі крокаў і сам прыдумаў адказ, чаму і як трэба паступіць. Але мяне падштурхнулі. Ну, гэта як ёсць добрыя і кепскія тэлевізійныя забаўляльныя шоу і гэтак далей. У сіткомах прынята, каб за кадрам смяяліся, каб мы ведалі, што трэба смяяцца, нас падказваюць. Вось роўна так жа працуе прапаганда. Нас штурхаюць да пэўных эмоцый, дзякуючы гэтым эмоцыям нас штурхаюць да пэўных дзеянняў. Або без дзеянняў, або пераконваюць, дэмаралізуюць, што ад мяне нічого не залежыць, я маленькі чалавек. Палітыка грязное дело, не лезь. Так. А гэта тыя стэрэатыпы, якія сядзяць у свядомасці, і прапаганда іх таксама выкарыстоўвае. Я вось заўсёды звяртаю увагу, калі раптам становіцца вельмі шмат нейкай адной тэмы, і цябе проста рэальна бамбардуюць з усіх бакоў. Ага, значыць, тут штосьці не так, і хтосьці хутчэй за ўсё адмыслова вось заварывае гэтую кашу, і каб цябе туды закінуць, і ты такі думаеш... І я вельмі часта размовы праважу са сваім сынам, калі ён прыходзіць і пачынаюць мне нейкія фейкі з тиктока расказваць за чыстую манету. Я кажу, па-першае, задай пытанне, каму выгадна, каб ты так думаў. І давай праверым факты. І вось гэта, я думаю, тыя рэчы, які могуць нам дапамагчы ў такой нашай штодзённасці. Мы на дадзены момант у 21 стагоддзі не можам сабе дазволіць бескрытычна ўспрымаць інфармацыю. Безумоўна. І калі ўжо казаць менавіта пра тое, як мы можам это правяраць, ну, акрамя эмоцый, што навідавоку, але насамрэч это цяжка спыніць свае эмоцыі і паспрабаваць цвяроза разважаць, адкуль гэта стала вядома? Чаму менавіта зараз пра гэта кажуць? Вельмі добрае пытанне. Ці, можа быць, это кажа адна асоба, якая знаходзіцца в канфлікце з іншай асобай, ці з палітычнай сілай і так далей, і так далей. І калі мы паспрабуем разбірацца ў гэтых рэчах, часам нават да самога, уласна кажучы, факт-чекінга не даходзіць, бо мы бачым, што это зацікаўленыя бакі расказваюць сваю праўду, якая не ёсць поўнай праўдай, бо вялікая карціна значна больш складаная. Я чаму ўздыхнуў? Я б яшчэ працягваў бы, яшчэ минут 30 пра прапаганду паразмаўляў бы, як яшчэ прадстаяць. Але час неўмаліма ідзе наперад, і пагэтаму мы дзякуем табе, Паўлюк, што прыйшоў да нас, што займаўся разам з намі такой адукацыяй нашай аўдыторыі. Вучыцеся распазнаваць прапаганду, крытычна мысліць і задавайце сабе тыя пытанні, якія задаваў зараз толькі што Паўлюк. З намі быў старэйшы аналітык медыа IQ Паўлюк Быкоўскі. Мы размаўлялі пра небяспечныя лозунгі прапаганды, а зараз я прапаную згадаць, што навіны не заўсёды мусяць быць кепскімі, не заўсёды мусяць быць толькі пра палітыку. І давайце паглядзім, што добрага адбываецца ў свеце. Ад класічных карцінаў до сучасных інсталяцый больш за 660 музеяў і галерэяў Аўстрыі адкрылі свае дзверы для аматараў мастацтва. Коштам аднаго квітка. Шчодрая прапанова дзеяла ўсяго некалькі гадзінаў падчас гэтак званай доўгай ночы музею, што ўжо 25 раз праводзіцца пад патранатам мясцовай тэлерадыокампаніі ОРФ. Ахвочых пабачыць сусветныя шэдэўры аказалася нямала. Гэта сапраўды выдатна, бо ў вас ёсць магчымасць наведаць розныя музеі, у якія вы інакш, магчыма, не пойдзеце.
Апроч славутых венскіх галерэяў Альбертына і Бельведер, музею гісторыі мастацтва і музею Леапольда, дзе захоўваюцца працы Густава Клімта, Альбрехта Дюрера і Пікаса, удзельнікі акцыі маглі наведаць больш экстравагантныя месцы, напрыклад, выставу ў пахавальным музеі пры цэнтральных венскіх могілках. Ад сучасных праспектаў Пекіну і Гонконгу да старажытных вуліц Суджоу. У Кітаі адзначаюць свята сярэдзіны восені, ураджаю, поўні і сямейнага ўз'яднання. Гэтымі днямі мегаполісы і маленькія вёскі яднае любоў і павага да традыцыйнай культуры. Каліграфія, чайная цырымонія, спектаклі пра шоўкавы шлях, народныя танцы ды гульні. Усё гэта перадаецца ад пакалення да пакалення. Танец вогненнага дракона – гэта нематэрыяльная культурная спадчына, і я веру, што кожнае дзіця мусіць працягваць яе. Традыцыйную аздобу свята сярэдзіны восені ёсць ліхтары, што сімвалізуюць святло, надзею і сямейнае адзінства. А таму наведнікам імпрэзы ў гэты дзень прапановваюць майстар-класы ў вырабе сімвалічнага свяціла. Мы зрабілі гэты прыгожы ліхтар, каб дапамагчы дзецям даведацца пра традыцыйную культуру і святочныя звычаі. Усе напоўненыя радасцю, і мы яднаемся ў гармоніі. Сёлета дух свята дабраўся ажно да космосу. Кітайскія астранаўты, якія перабываюць на борце арбітальнай касмічнай станцыі Цяньгунь, перадалі свае віншаванні суайчыннікам, што засталіся на зямлі. Хоць мы перабываем у бязмежных прасторах космосу і не можам быць побач са сваімі сем'ямі, нашыя сэрцы заўсёды цесна звязаныя з нашай радзімаю, народам і нашымі сем'ямі. У пекінскім зоапарку папаўненнем падчас свята сярэдзіны восені сюды прывезлі двух новых жыхароў – панду Цзіцянь і Фу Цянь. Жывёліны выраслі ў правінцыі Сычуань на паўднёвым захадзе Кітаю, гэтак званай радзіме пандаў. Перад тым, як з'явіцца перад публікай, 6гадовы і 3гадовы самцы прайшлі месячны каранцін. У гонар свята і уласнага дэбюту панды атрымалі сімвалічны ласунак з рук наглядчыкаў зоапарку. Месяцовыя пернікі, якія відавочна прыйшліся да спадобы аматарам бамбуку. Бачите, Алина вот прямо не отрывается смартфона, пока шло видео, писала вам комментарий у отказ. Это значит что? Это значит, что мы чекаем ваши комментарии. Я просто не хотела с пандами конкурировать, дорогие сябры. Але мы все ж збираем ваши меркаванні наконт того, як ви пам'ятаєте ваші перепинки у школі, чим ви там займалися, хуліганили, не хуліганили. Поділіться своїми історіями, ми все відсочуємо і обов'язково ще обміркуємо. Як ви виживали без смартфонів на О, перепинках? Боже мой. Ну, але что у нас? Мы уже бачили Артемку Буслика, мы бачили котика. Что Вас еще такого ты котика принес? ще бачили. А тепер занирнем у мовознаўства, коллеги. Трошку поговорим про стваральнікаў відэа, якімі мы цешимся у сеці. Ёсць всялякія трэшавыя блогеры, фудблогеры, скандальныя, палітычныя, якія толькі не ёсць. Ёсць тыя, хто робіць апытаначкі на вуліцах, у дзяўчына пытаецца, колькі мусіць зарабляць твой хлопец, каб ты была разам з ім, і гэтак далей. Ёсць аналітычныя блогеры, як Павлюк Быхоўскі. Ёсць такія блогеры. А вось я пазнаёмлю вас з тиктокером, што пытаецца у беларусаў на вуліцах пра всякае беларускае. І вось у адзін з такіх выхадаў на вуліцу ён запытаў у мінакоў, якое іхнае улюбёнае слово на мове. А давайте паглядзім і зверымся разам з вами. Самое белорусское слово. Каханне. Бульба. Шчырасць. Добрый день. Каханне. Шмат. Каханне. Бульба. Сям'я. Бульба. Радзіма. Дякую. Бучка. Дякую. Наверное, Беларусь. Класс. Як вам слово шмат? Мне подобається. Хорошо. Многозначное слово. Падабаецца і каханне, падабаецца і бульба, падабаецца буська. Все беларускія словы цудоўныя. Чым больш беларускіх словаў ужываем, тым лепш. Так, але дзіўна слово шмат. А мне ще подобається, ведаеце, якое слово імпэт. Імпэт. Так, оно вельмі такое, коротко описывая целый великий процесс. Я думаю, что той, кому сподобалося слово «шмат», меў на увазі не слово «много», а шмат сала. Альбо шмат словаў беларускіх, якія любіш. Так само сапраўды. Раз вам спадабалася, то мы працягнем тады толькі дзеля вас мовазнаўчую тэму. І калі кажам пра мову, то найлепей яе прыбіваць ясна, што вдома і ў сям'і размаўляць па-беларуску, і дзетак вучыць беларускаму слову самім. І вось прыкладам так і паступае аўтар нашага наступнага відэароліку з тыктоку. Ён скінуў туды ролік са сваім сынам, дзе займаецца мовай. Атрымалася не без памылак, але таких милых памылак вы яшчэ не бачылі. Вось давайте паглядзім разам. Сергей, как по-белорусски будет «доброе утро»? Добрый ранец.
Спасибо. Дякую. Любовь. Кохання. Кто мы? Белорусы. Беларусы, привітаю всім беларусам і беларусам. До речі, гэта кітайскі акцент. А ці японцы, нехта кажа беларусы, і гэта іх усходні акцент такі. Ну, вельмі міла на самой справе. Але дзякую тым бацькам, якія робяць гэту вельмі важную справу. І здымаюць такія тиктокі. Як мага болей нас трэба, каб мы іх мелі, працягнем і празмаўляем пра мясцовыя гарадскія легенды. Вы ведаеце, што шмат у якіх гарадах ёсць хтосьці, хто там спявае на вуліцы ці ў транспарце ўвесь час, хтосьці корміць там сотні галубоў, яны за імі лётаюць, таксама ведаеце такіх людзей, хтосьці семачкамі гандлюе там на раёне і ведае пакаленні па імёнах усіх, хто дзе з кім учыўся, дзе хто з кім сябраваў і так далей. А вось дзеці на гарадзеншчыне, зноў-такі вяртаемся на захад. Дзякуй. Ёсць свая гарадская легенда, гэта кот, які праславіўся сваёй адказнасцю, дысцыплінай, которая часам не хапае нам самім. Вось, паглядзіце, увага на экран. Кот гарадзенскі. Гарадзенскі. Ого-го. Ну да, как человек прямо. Аккуратно еще не мятит. Тихонечко. Это на самой справе не котик. Это компостер для... Ну так. И все. А я думала контролер, які такі, я нічого Може не контролер. бачу. Не компостер, а контролер одразу. І він зайшов у вигляді кота, після себе здимає і бачиш, пілецький пляска. Ой, что бы мы робили без котиков, я не веду. Половина программы у нас было бы такой сумной. А где Гродно это находится? Где это Гродно? На заходе, детстве. На заходе? Я можу провести політінформацію географічную з Анатолієм я після ведаю, програми. один пуп зямлі, ён у Беларусі, гэта івенец. Дорогие сябры, мы досылаем Андрея далей читать ваши комментарии про лозунги, пропаганды, про школы и все такое. И он хутка до нас вернется. А нас зараз чакае змрочная легенда про помсту з беларускага фольклору ад ніткі зоркі. Чакаем. Помста не верне мне чыстасць. Але дасць сілу. Ты будзеш той, каго будуць баяцца. І ніводзін мужчына ніколі не падніме на цябе руку. Ты сама абіраеш, жыць у кайданах ці быць вольнай. Калі я зраблю гэта, дарогі назад не будзе. Але не будзе і дарогі да кайданаў. Водица царыца, чыстая крыніца. Ты ведаеш глыбіні, бачыш сцяжыны. Пакажы дарогу, выведзі на волю. Каб сэрца не плакала, каб душа не прапала. Што ты бачыш? Шлях доўгі і цёмны, але дарогі назад няма. Так ідзі ў агонь. Ён дасць табе волю. Полымя яснае, страла или пророка, спали мою нядолю, дай миламу силу звера, каб лес быў домам, а месяц братам, каб зуб быў вострая, памяць доўгай. Як моя воля вечная, так и ты вечны. Аман! Одна кроў з зямлёю, другая кроў з вадою, трэцяя з агнём, чацвёртая со мной. Ступі ў круг со мной. Месяц, брат, светлый, злат. Ты ходишь по небе, ён пойдзе по лесе.
дай сілу зубам, дай спрыт нагам, каб з чалавечага цела звярыная воля ўстала, каб крыўдзіцеля майго перамагла. Як сказана, так і будзе, аман! Вось так яно ўсё і было. Але гэта не дакладна. Мы тут провели шмат часу у нашым чаце і побачылі, што вас вельмі закранула відэа пра улюбёныя беларускія словы. Вельмі гэта адгукаецца. Ну што, якія любяць словы нашай чатлані? Давай, чытай, Андрэй. Пішуць годнасць і кажуць, што на расійскую не перакладаецца, але у нас ёсць сваё ўласнае меркаванне, ці перакладаецца у нас слова годнасць. Достоинство. О, дякую вялікі, не перашкаджаем больш табе. Пішуць нам сцізорык, шыпшына, любёнае слово, ажына, летуценне зорка, грошы, мроя, мара, мэта, розум. Знічка класная. Знічка, зорка, казалі, матулечка і татулечка, як файна. Прывітанне ўсім матулечкам і татулечкам, хто ўжо прачнуўся ў гэтую суботнюю раніцу, дарагія сябры, сябровачкі. Вось, дарэчы, яшчэ Андрэй узгадаў, што наш рэжысёр трансляцыі, якому перадаем зараз прывітанне, якія вы не бачыце, прыдумаў новае беларускае слово. Не шаноўнае спадарства, а шаноўнае сяброўства. Думаю, можам яго цалкам ужываць у нашай праграме. Запросто. Ставім пячатку. І, дарэчы, што да мовы, што нам пішуць. Рускія говорят, што украінскую мову стварылі в аўстрыйскім генштабе. А што кажуць пра беларускую мову? Яе-то дзе стварылі? Хтосьці сустракаў дзесьці у... Я думаю, недзе па дарозе з Менска на Полацак. Дарэчы, а рэжысёр вуха мне крычыць не сяброўства, а сабратства. Шаноўнае сабратства, ён кажа. Так само у нас Боже мой, карацей, мы мусім дапрацаваць версію, прыйдзем заўтра, абяцаем і раскажем. Дакладна так, але, дарагія сябры, любім разам з вами прыдумваць новыя словы, любім узгадваць старыя словы беларускія. Дарагія сябры, давайте еще почитаем, таму што мы сёння вельмі шмат вас пыталі пра тое, што там пра школу было, што там пра Нобелеўскую прэмію. Ну, адна з самых тэмаў, якая зацікавіла нашых каментатараў, пішуць там на перапынках, калісьці сустракаліся, абдымаліся, дамаўляліся сустрэцца пасля заняткаў, бо не хапала перапынкаў. Правесці пасля школы дадому. Бо тэлефонаў-то не было. Боже, як мы з дзяўчаткамі віселі на гэтых, на турніках, чапляліся нагамі і віселі. Было вельмі смешна. Пішуць наконт гэтай забароны тэлефонаў, адкуль эта тэма уласна ўзялася. Гэта толькі дарослыя маглі прыдумаць, каб дзецям было прыемней, іх пачалі крыху прыдушваць. Ну, такое меркаванне. Ну, такое сабе. А наконт кепскіх паводзінаў нашых дзяцей у школе, які там займаюцца такім лёгкім вандалізмам, то пішуць, што гэта нашчадкі беларускіх партызанаў помсцяць ворагам. Цікавая думка. Партызаны. Каб дзеці зразумелі, што свабода каштуе, што калі у вас штосьці забіраюць, трэба супрацьдзейнічаць, яны проста пачалі паказваць, што так, вы з намі так, а мы тады так. Так што я думаю, што новае пакаленне беларусаў, яно вырасце годным. Так з'яўляецца салідарнасць. Вот Святлана К. і пацвярджае нашы словы. З дзецьмі трэба толькі з самапавагай, ніякім чынам ламаць іх нельга, але што ў нашых школах робяць гэта зашквар, кажа Святлана. І са школы прывучаюць, што чалавек ніхто, цалкова расійская сістэма. Вось. Але цяжка прывучыць. Ты бачыш, нават дзеці пратэстуюць. Я яшчэ раз паўставлю сваю думку. Гэта рэжым просто так вырошчвае новы пратэстны электарат. Працягвайце ў гэтым сэнсе тады. Працягвайце. Мы, канешне, супраць вандалізму, але, дарагія сябры, паказваць свой супраціў важна і варта. Дарагія сябры, гэта субота, наперадзе у вас цэлыя цудоўныя выходныя. Тым, хто пайшоў грыбы, жадаем поўныя кошыкі грыбоў. Грыбы, боже, яны ж яшчэ растуць. Вот мы чым будзем займацца зараз, правёўшы праграму. Вось так. Так што, Анатолію, грыбы, а я пайду рыхтавацца да наступнай праграмы, бо ўжо заўтра мы з вамі зноў пабачымся. Да наступных сустрэч. Да наступнай раніцы. Заўтра раніцай у гэты час, у гэтым месцы. Будзе цікава, будзе весела, будзе музыка, будзем мы, будзеце вы, будуць вашы каментары. Пішыце. І нават пасля эфіру пішыце. Мы з задавальненнем прачытаем. Вельмі цікава
ведаць, што вы думаеце. Слухаем музыку. Я стою за порогом, тиха мантра на вустах. Крок, як далеко до Бога, у задимлених містах. Йду на вершину, дихає жаром Кіліманджаро. Говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти менеш. Говорить гора, що хочеш проси, дай з неба гора живої роси. Втім, отруїли коріння, отруїли свій сад, свій сад. Безневинні і винні заглядають в небеса, йдуть на вершину, дихає жаром Кіліманджаро. Говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти менеш. Говорить гора, що хочеш проси, дай з неба гора живої роси. До небес далеко нам, створені безкрилими. До небес далеко нам, створені безкрилими. Ми народились сильними, а стали вразливими. Ми. Говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти менеш. Говорить гора, що хочеш проси, дай з неба гора живої роси. Говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти менеш. До тебе гора, слова й голоси, проси у небес, за нас попроси.